Бачиш, Єзус канає, больш немає сила, кров святая стякає з надорваних жилах. О, злые люди, что вы наробили, своего вы Пана грехами забили. О, злые люди, что вы наробили, своего вы Пана грехами забили. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Panie, daj pomierny wieczny odpoczynek i przyjmij ich u Twoje światło. Tymi słowami modlitwy poczynają świętą mszę żalobną, podczas jakiej tej mszy koncelebrowanej один со святого молится за померлую Тересу Хутко у pierwszą годовину по смерти, другий святар молится за святой памяти Яна Пяткевича у 25-ю годовину по смерти, за померлую Галену, выпрошиваючи для их ласку пробывание сирот збавленных у небе. А мы на початку перепросим Пана Бога за наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласти найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, всех анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Спрадвечный Боже, Ты учинил, что Твой одинородный Сын перемог смертью, взошел на небо. Учини Твоих слухов Тересу первую годовину смерти, Яна и Галену, удельниками Его перемоги над смертью, каб яны могли вечно бачить Тебе, своего Створителя и Избавцу, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Езахелія. Так каже пан Бог: «Коли грешник отвернется от усіх грехов своїх, які учинив, і буде заховувати усі мої накази, поступати справедливо і праведно, то він, напевно, жить буде і не помре. Ні в один з грехов ягоних, які учинив він, не буде пригадано йому, дякуючи справедливості, яку чинив, він буде жити. Ті ж я жадаю смерті грешника, каже пан Бог, а не того, каб одвернуться от шляхов своїх і жив. Коли ж справедливо одвернется от справедливости своей, буде поступать беззаконно і робить усі агіди, які робить несправедливі.
ці ж будзе ён жыць? Уся справядлівасць яго, якую чыніў, не будзе прыгадана за нявернасць, якую праявіў, і за грэх, якім зграшыў. За гэта памрэ ён. Вы кажаце, несправядлівы шлях Пана. Цяпер паслухай, доме Ізраіля, гэта мой шлях несправядлівы. Ці несправядлівыя хутчэй шляхі вашыя? Калі справядлівы адвернецца ад справядлівасці сваёй і будзе чыніць беззаконне, і памрэ, то за гэтае беззаконні, якія чыніў, памрэ. Калі грэшнік адвернецца ад граху свайго, які чыніў, і будзе здзейсняць правасуддзе і справядлівасць, ён захавае жывой душу сваю. Ён пабачыў і адвярнуўся ад усіх беззаконняў сваіх, якія чыніў, таму жыць будзе і не памрэ. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Аж витриває, Пане, калі грахи успомніш. Хто ж витриває, Пане, калі грахи успомніш? З глибині я кличу Тебе, Пане, Пане, почуй мой голос, няхай Твоє вуші почують голос моїх молитв. Хто ж витриває, Пане, калі грахи успомніш? Али Ты, Пане, будешь зважать на беззаконні, хто ж витриває, Пане, али у Тебе пробачення, ка боялися Тебе. Хто ж витриває, Пане, калі грахи успомніш? Сподяюся на Пана, сподяється душа моя на Його слова. Душа моя чекає Пана, більш чим варта світання. Хто ж витриває, Пане, калі грахи успомніш? Більш чим варта світання, нехай Ізраїль чекає Пана, бо у Пана милосердність і шотрає в Його откуплення. Ён откупить Ізраїля з беззаконня ягоних. Хто ж витриває, Пане, калі грахи успомніш? Хвала Тобі, слава Божає. Хвала Тобі, Слово Божає. Откиньте от себе всі грехи ваші, як каже Пан, і створите у собі нове серце і новий дух. Хвала Тобі, Слово Божає. Pan z wami. З Духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. Хвала Тобі, Пане. U той час Jezus сказал своим учням: «Коли справедливость ваша не преузыдзе справедливости книжников и фарисеев, то вы не увойдете в Владарство Небесное. Вы чули, что было сказано продкам: не забивай, а кто забье, попадая под суд. А я кажу вам, что кожный, кто гневается на брата своего, подпадая под суд. Кто ж скаже брату своему рака, подпадая под высокую раду,
а хто скажа неразумны, падпадае пад гіену вогненную. Таму, калі ты прынясеш дар свой да ахвярніка і ўспомніш там, што брат твой мае нешта супраць цябе, пакінь там дар свой перад ахвярнікам і ідзі спачатку памірыся з братам сваім, і тады прыйдзі і прынясі дар свой. Мірыся з праціўнікам тваім хутка, пакуль ты яшчэ ў дарозе, каб праціўнік не аддаў цябе суддзе, а суддзя не аддаў цябе слузе і не ўкінулі цябе ў вязніцу. Сапраўды кажу табе, не выйдзеш адтуль, пакуль не аддасі апошні грош. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христа. Бог першы нас полюбіў і Сына свайго даў, каб вярнуць нам жыццё, таму з даверам узнясём да Яго нашыя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб верна абвяшчаў людзям Евангелие і заклікаў іх да навяртання, Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у цяжкім граху, каб убачылі выйсце, якое ім прапануе Христус, Цябе просім. Молімся за сем'і, у якіх няма згоды і любові, каб былі здольныя да ўзаемнага прабачэння, Цябе просім. Хай нас, Пане. Молімся за людзей, якіх мы калісьці пакрыўдзілі, альбо далі ім дрэнны прыклад, каб яны былі здольныя прабачыць нам, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памеру, асаблівым чынам за Тэресу Хутко, таксама за Яна Пяткевіч і Хелену, каб ачышчаны кроўю Христа знайшліся ў валадарстве любячага Айца ў небе, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы маглі выправіць учыненыя іншым людзям крыўды, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Учыні, просім Цябе, Пане, каб мы шчырым сэрцам служылі Табе і праз гэта атрымалі ўзнагароду вечнага жыцця ў небе, праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Дякуем Табе, Христе, славим мы Тебе, Божа, бо праз крыжах вяру Ты свет грешный збавил, бо праз крыжах вяру Ты свет грешный збавил. Дякуем Табе, Христе, славим мы Тебе, Божа, бо праз крыжах вяру Ты свет грешный збавил, бо праз крыжах вяру Ты свет грешный збавил. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на Прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и усему костелу святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары, якие мы ахвяруем Табе за души Твоих слугов, и як дал им ласку християнской веры, дай так само и узнагороду за тое, что яны жили згодно з ёю, праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серцем. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён прыносіць збаўленне свету, адраджае людзей да новага жыцця, а памерлым дае ўваскрашэнне. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам.
Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословлены той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугаў Тваіх, Тэрэсу, Яна, Хелену, якіх паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволім, якія сталі праз хрост падобнымі ў смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць у яго ў васкрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Просім Айца Небеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого.
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленая, покликана на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Пане, добрый я хлеб, будь прославленный повсюдным костелом. Вот так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божа, как мы в шляху до неба силы имели. Ты манной стал вандровником голодным, для тех, что вечно быть с Тобой хотели. Пане, добрый я хлеб, будь прославленный повсюдным костелом. Бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом. Хай алтаром земля вся наша будет, а хлеб коммуняй тим, хто прагне неба. Пане, добрый як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом.
костёла. Вот и безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Ты на крыжі отдав життя за грешних, а сам зостався хлебом у святынях. Для нас открыто серце Твое вечно, бо як дітей ти, Боже, полюбив нас. Пане добрий, як хліб, будь прославлений повсюдним костёлом, бо так безмежно ти полюбив нас, безмежно ти полюбив нас. Молимся. Ласкавый Боже, будь милосердны для Твоих померлых слухов, за яких мы принесли Тебе гэтую ахвяру. У сакраменте хросту Ты дал им удел у Твоим житті. Дозволим так само удельничать у вечной радости. Праз Христа Пана нашага. Амен. За хвилину буде набажэнства крыжовага шляху, а цяпер прыміце Божае благословенство. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословит Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Тривайте у спокої Христуса. Дякуем Пану Богу, который за нас терпел раны. Иисус Христе, змилуйся. По śladach krwawych Zbawiciela mego iść będę płacząc grzechu zabójczego, gdzie serce Boże krew swą za mnie leje, tam serce moje niech we łzach topnieje. O dobry Jezu,
У ім'я Айца і Сина і Духа Святого. Пане Езу, сёння хочам засяродзіцца на Твоей пакоры і вучыцца ў Цябе, бо нам яе вельмі не хапае. Нам цяжка быць апошнімі, быць слугамі. Мы неахвотна бяром крыж, не згаджаемся на прыніжэнне. Таму хочам браць прыклад у Тваёй пакоры, Езу. Дазволь нам зразумець гэтую таямніцу. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Serce okrutne, Ty Twymi grzechami, niech umrze Jezus, wolasz wraz z Żydami, a On Ci na to, bolejąc goręcej, umrę odpowie, lecz już nie grzesz więcej. O dobry Jezu, przez krew Twą i znojem przepuść. Pierwsza stacja, Pan Jezus осуджений na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie. Пророк Ісая ўжо бачыў Цябе, Езу, калі маўчаў, як ягнё, якое вядуць на зарез. Ён бачыў, як Табе рвалі бараду, а Ты нават не раскрыў вуснаў сваіх. Ён бачыў, як Цябе судзілі, здзекаваліся з Цябе. Ты ж заставаўся як пакорнае ягнё. Езу, навучы нас пакоры. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Bolesna, Jezu mój miły, owo się już zbliża chwila Twej śmierci, gorzkiej śmierci krzyża. Bierz krzyż na sień, zwe pociechy, że idziesz umrzeć już za moje grzechy. O dobry Jezu, przez krew Twoją przepuść
Другая стація. Пан Єзус бере крыж на свае плечы. Кланяємо Тися, Пані, благословимо Тобі. Пророк Ісая прадказваў Твой крыж, Езу. Ён узяў на сябе немачы нашыя. Ён сам зносіў наш боль. А мы думалі, што ён асуджаны, пакараны Богам і прыніжаны. Езу, навучы нас пакоры. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, który współcierpiała, przyczyń się za nami. Piszcie skały, łzy moje i jęki, że oto Jezus pada z mojej ręki. Ciężkim krzyżem na zbyt ostrej drodze, którą grzechami najeżyłem srodze. O dobry Jezu, przez krew Twą i znojem przepuść. Трэцяя стацыя. Пан Езус першы раз падае пад крыжам. Кланяємо Тися, Пані Єсу, і благословимо Тобі. Пророк Ісая кажа: «Мой справедливый слуга апраўдае многіх і сам панясе іхныя правіны». Jezu, nauczy nas pokory. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Matko bolesna, ileż przecierpiała, gdy na śmierć Syna swego pożegnała. Prowadź mnie, Matko, pod krzyż Jezusowy, bym wolę Bożą pełnić był gotowy. O dobry Jezu,
Стацыя чацвёртая. Пан Езус устракае сваю маці. Кłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie. Маці пакорная, маці міласерднасці, маці, якая сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова». Навучы нас такой пакоры, каб вытрываць і быць вернымі Езусу да канца, застаючыся добрымі слугамі Пана Бога. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Szczęsny Szymonie, wezwan do pomocy w dźwiganiu krzyża, Panu wszelkiej mocy. Gdybyś Ty nie chciał, oto me ramiona ulżą ciężaru, pod którym już kona. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. Пятая стацыя. Сымон Кірынеец дапамагае Пану Езусу несці крыж. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie. Сымон узяў крыж вельмі неахвотна. На той момант яму не хапіла пакоры. Але Ты, Пане, сваёй цярпялівасцю і любоўю наставіў яго на розум. Дазволь і нам усвядоміць, што пакорлівасць прыносіць палёгку целу і супакой душы. Który dla nas cierpiał rany. Jezu, wstaj. Zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, i Matko bolesna, przyczyń się za nami. O śliczna twarzy, wola Weronika, gdzież Twoja piękność, gdzież Twa jasność znika. Całyś, o Jezu, zraniony, pobladły, kogóż na cień takie razy spadły.
6 stacja. Święta Weronika wyciera twar Pana Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie. Taki maleńki uczynek. Нічога надзвичайного. Ти приймаєш, Пані Єзу, з удячністю. Навчи нас так просто і незмушено робити учинки милосердності і покорливо приймати їх з боку інших. Który za nas cierpiał rany, Христе, змилуй się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Ciężarem grzechów naszych przywalony pada raz drugi Jezus przemęczony. A przestań, przestań już na koniec grzeszyć. Kto mu chcesz ulżyć? Kto chcesz go pocieszyć? O dobry Jezu, przez krew Twą i znojem przepuść, a przepuść wszystkie. 7 stacja. Pan Jezus drugi raz pada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie. Panie Jezu, u pokory Ty приймаєш падіння i z pokory ustajesz. Просим Ciebie, daj nam pokoru, kab podymаться після кожного греховного падіння. Уздихни у нас прагу покаяння, щирої сповіді і з'єднання з Тобою у Евхаристії. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Niewiasty tkliwe, jakiej żeście chwały, żeście łez waszych do krwi przymieszały. Onej najdroższej, którą swej miłości wylał nasz Jezus.
przepuść, Восьмая стацыя. Пан Езус уцяжае плачучых па ім жанчын. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie. Nie płaczcie po mnie, a płaczcie po sobie i po dzieciach waszych. Panie Jezu, Ty nauczajesz nas nawet wtedy, kiedy niesiesz ciężki krzyż. To tak samo znak Twojej pokory. Ty nie zamałczujesz grzech i nie żadajesz z nim mierzyć. Płacz tych żonczyn mógł być dla Ciebie asalodą. Miał tak prawilnie płaczeć, bo ja taki biedny i nieszczęsny, tak mocno pokrzywdzony życiem. Jednak Ty raszuczo odchylasz grzech gonorystości i samolubstwa. Panie Jezu, oddali od nas fałszywy płacz niepokornych, pozbaw spokusliwych dumak, niby to my takie biedne i nieszczęsne, pokrzywdzone i przyniżone. Nauczy nas panować nad swoimi emocjami i nakierowywać любые niewygody i wypróbowania na szlak pokory. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Tłuszczo zuchwała, czemuż tak złośliwie na dobro moje i nielitościwie ciągle się miotasz, gdy już jak bez duszy upadł raz trzeci wśród ciężkiej katuszy. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. Dziewiąta stacja. Pan Jezus trzeci raz pada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie. Podczas trzeciego padenia Twoja pokora, Panie, проявила się z jeszcze большej mocą. Заставало się пройти зусім не шмат, jak raptem Ty z pokorой przypał do samej ziemi. Ty przyniżył się, cichmianno przyniałszy ten ból, тому, что только покорливое сердце здольное цалком выkonać волю Небесного Отца. Panie Jezu, nauczy nas pokory. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Anioły nieba
10 стація. З Пана Єзуса здирают оденья, поять воцатом со смирною и желтью. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie. Голый стоишь перед нами, знявага. Большей за якую, здається, нема. Великая покора Твоя, Пanie, перед обличчям нашей безсоромности, греховности, непокорливости. Jezu, prebacz nam i nauczy nas pokory. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, które współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. O Jezu dobry, przebity gwoździami, już konający, zmiłuj się nad nami. O, daj mi, Jezu, na krzyżu rozpięty, bym pod Twym krzyżem umarł żalem zdjęty. O, dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. 11 stacja. Pan Jezus bezlitosno przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie. Ojcze, prebacz im, bo nie wiedzą, co robić. Twoja modlitwa, Panie, świadczyć o bezmierznej Twojej pokory i niewiarygodnej zdolności prebaczać. Zrobi nasze serce cichmianymi i łagodnymi, udziacznymi niebiesnemu Ojcu, jaki prebaczaja każdy grzech, wyznany nami со skruchą w sercu. Panie Jezu, nauczy nas pokory. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, które współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Słońce ściemniało, patrz i ziemia cała na śmierć Jezusa boleścią zadrżała. A Ty, grzeszniku, nie miałbyś zajęczyć, gdy za Cię Bóg Twój dal się tak umęczyć. O, dobry Jezu,
12 stacja. Pan Jezus pomieraja na krzyży. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie. Panie Jezu, Twoja перемога над дьяволом, грехом и смертью здійснилась у покоры, без великой науки, без великих слов. Абсолютное принижение, абсолютная покора. Боже мой, чему Ты меня покинул? Ни крикал, ни погроз, ни повучаннял, только покинутость, слабость и прага правды. Клопат пра вучняў і маці, клопат пра збаўленне душы ў пакаянні. Сёння будзеш са мной у раі. Езу, навучы нас пакоры. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, które współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami, z jaką boleścią i jakimi łzami płacząc Jezusa płakałaś nad nami. O Matko droga, jam go tak ugodził, a on mnie jednak z Bogiem mym pogodził. O dobry Jezu, przez krew Twą i znoje przepuść. 13 stacja. Pan Jezus zняty z krzyża i pokładny na ruki swojej maci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie. Маці Божая, Ты приймаєш свого Сина мовчанні, покорно. Ніби повтораєш слово, сказане перед смертю Єзусом, «Не моя воля, али Твоя нехай станется». Здійснилося тое, што павінна было стацца для адкуплення свету, для ўратавання чалавека. Маці Божая, Ты прыняла гэты боль покорна, з верай і любоўю. Просім, навучы нас пакоры. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, które współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. U Twego grobu, o Jezu mój miły, stać będę płacząc, póki starczą siły. A gdy już
14 стація. Пана Єзуса кладуть у гробницю. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie. Jezusa паклалі ў грабніцу, як звычайнага чалавека. Пакорна выканалі тое, што павінна былі зрабіць у дачыненні да памерлага. Твоё ўваскрасенне, Пане, таксама было ціхім і пакорным. Ніхто гэтага не бачыў, ніхто не засведчыў. Мы павінны верыць у Твоё з мёртвых паўстанне. Вера – гэта знак пакоры. Горды чалавек не здольны паверыць. Пане Езу, навучы нас пакоры. Учыні, каб мы змаглі пакорліва дачакацца з мёртвых паўстання і жыцця вечнага ў Тваім валадарстве. Który za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, które współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Panie Jezu, na zakończenie гэтага набажэнства хочам памаліцца аб атрыманні поўнага адпусту для сябе або для блізкага памерлага. Няхай душы, якія церпяць у чыстцы за сваёй прыжыццёвай пыхі і непакорлівасці, як мага хутчэй увойдуць у радасць прабывання разам з Табою у валадарстве нябеснага Яйца. Таму помолимся o intencji Świętego Ojca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, cień imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, na początku, teraz i zawsze. Даржэнькі, няхай гэты дар пакоры, які мы, напэўна, сёння атрымалі падчас перажывання крыжовага шляху, станецца удзелам у нашым жыцці, а праз гэта шмат-шмат душаў побач з намі атрымаюць збаўленне. Прыміце Божае благословенство. Пан з вами. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u pokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według
słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech